Гамельчан запрашаюць прапанаваць аўтарскі праект па добраўпарадкаванні набярэжнай Сожы. Вітаюцца архітэктурныя, дызайнерскія і мастацкія ідэі. Тэрыторыя праектавання ўключае 21 гектар. Арганізатары прапануюць спланаваць інфраструктуру для камфортнага адпачынку, прагулак і заняткаў спортам. Па умовах конкурсу ў праектах павінны быць улічаны дзіцячы гарадок, кропкі гандлю, зона для творчасці і крытая сцэна. Пры гэтым трэба выканаць патрабаванні ахоўнай зоны помніка прыроды рэспубліканскага значэння. Прапанаваць сваё бачанне набярэжнай могуць усе жыхары абласнога цэнтра. Заяўкі на ўдзел прымаюць да канца мая. Журы вызначыць лепшы праект, які ўвасобяць у жыццё. Уже какие-то идеи присылали, даже не связанные с конкурсом, то есть откликнулись на это. Какие-то граффити, что-то интересное. Поэтому мы рассмотрим все идеи и, естественно, найдем какую-то возможность поощрить. И по результатам конкурса также у нас состоится открытый аукцион, который, когда мы гамельчанам, стилистически то, что будет выдержано в конкурсе, будем предлагать места под аренду. Где-то к середине июня нужно следить за нашим сайтом, за сайтом облимущества.